Радасцю вітаю ўсіх, хто мяне бачыць. Згодна з адпаведнымі законамі, у цэнтры сусвету мусіць знаходзіцца зорка, сваё сонца, вакол якога і круцяцца планеты. Так і ў людзей, калі маецца чалавек з нязгасным святлом, што акумулюе энергію, да яго абавязкова будуць цягнуцца паплечнікі і аднадумцы. Яны ствараюць свой асабісты космас, да якога варта далучыцца. Таму сёння мы і выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 705. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае сталіцы. А я бацькаўшчыны. Катерина, Катерина, ти моя перина. Катерина я гуляв, а Галину завжав. Гарниша, горду взяв, гарниша, Гэтым разам мы па сутнасці застаемся ў горадзе. Праехалі ўсяго 11 кіламетраў, каб трапіць у мінскі гарадскі сацыяльны пансіянат «Выток». Менавіта тут у 2022 годзе харэографам і майстрам на ўсе рукі Мікалаем Котавым супольна з дырэктарам установы Юліяй Міцько і быў створаны тэатр народна-абрадавай культуры Беларусі «Матуліна хата». Мы ж зараз мусім зазірнуць у студыю гуказапісу. Там рыхтуюцца распачаць працэс адаптацыі толькі пачутай песні саунд-прадзюсар Геннад Царакваш і спявак Валерый Каняхін. И снова рад приветствовать вас, друзья. Сегодня у нас очень интересная история про ветреного парня. Ну и поможет нам вот Валерий эту песню озвучить. Валерий, приветствую. Добрый день, Геннадий. Как вообще настроение, как ощущение от нашей новой песни? Настроение, конечно же, задорное, потому что песня мажорная, веселая, о деревенской жизни. Конечно, это несет своего рода позитив. Я знаю, что ты примерно семьянин. А скажи, так вот, по секрету, случались ли такие истории вот в твоей жизни? Ну, конечно, случались, потому что любил одну, жена стала у меня совершенно другой девушкой и родила мне прекрасную дочь. А как песня, которую сегодня будем записывать? Песня, Соответствует образу или не соответствует образу? Ну, конечно, соответствует образу, потому что я 4 года как сам стал дачник. И когда я приехал в деревню, я подружился с соседями. Они у меня прекрасные, мои соседи. Это все, кто родились, выросли и проживают в этой деревне. Конечно же, историй знаю столько, но я же уже и сам там и лето провожу, и отпуск провожу, и приезжаю туда трудиться. Поэтому, конечно, я, можно сказать, отношусь уже к этим всем историям деревенским. Ну что ж, начинаем работу над нашей песней. С удовольствием, поехали. Валерый Каняхін, аўтар-выканаўца, член Беларускага саюза музычных дзеячаў, саюза аўтараў-выканаўцаў Масквы, уладальнік гран-пры музычна-літаратурнай прэміі Булата Акуджавы, уладальнік ступені маэстра міжнароднай прэміі «Вечнае каханне» Шарля Азнавура. Ветер вее, ветачка калышацца. Ой, не вер, дзяўчына, хлопцу, пакуль не запішацца. Ой, не вер, дзяўчына, хлопцу, пакуль не запішацца. На-ра-на, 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 на-ра-на. Отож карагод, отож яліки, Заради Божа жита, де на новое лето. Заради Божа жита, де на новое лето. Где карагод ходить, там жито родить, а где не бывает, то там полягає. Отож карагод, Отож яліки, заради Божа жита, ти на новое лето. Посадила текля гарбузи, і по полю ходить туди-сюди. Сама текля гарбузи збирай, а тут гавчияка стала помагай. Сама текля гарбузи збирай, а тут гавчияка стала помагай. А сусіди в окни стали поглядать, як он испужався, почав целовать. Ой, текля, текля, любив моя, усе мова текля, будеш ти моя. Ой, ти текля, текля, любая моя, усе мова текля, будеш ти моя. Я пошов в хату, текля хліб пече, та я вже напужався, думав утече. Ой, ти текля, текля, тільки й утекай, пан лахном з латочки в хату запрошай. Ой, ти текля, текля, тільки не втекай, пан лахном з латочки в хату запрошай. За столом садочки горько все кричать, як он испужався, почав целовать. Ой, ты текля, текля, любая моя, ось теперь же текля, ты уже моя. Ой, ты текля, текля, любая моя, а ось теперь же текля, ты уже моя. Ой, ты текля, текля, любая моя, а ось теперь же текля, ты уже моя. Эй! Сёння мы ў Ждановічах, дзе і размесціўся мінскі гарадскі сацыяльны пансіянат «Выток». Пра людзей у гэтых мясцінах клапаціліся здаўна. Калісьці вёска Ждановічы ўзнікла дзякуючы намаганням неардынарнага чалавека Івана Здановіча. У 1906 годзе ён выкупіў у збяднелага шляхціча дом і кавалак зямлі пад Мінскам, пад Лецішча. Аднойчы падчас шпацыру па лесе доктар знайшоў ручай, які не замярзаў нават узімку. Паспрабаваў ваду, а яна салёная. Выявілася, што лекавая. Тады ў сваім доме доктар зрабіў пансіянат, прывозіў хворых і лекаваў мінеральнай вадой. Пацыенты называлі яго доктар Дабрыня. Каб людзям было зручней дабірацца, ён у 1909 годзе фундаваў будаўніцтва на чыгунцы станцыі платформа Здановіча. Каля станцыі і пачала расці вёсачка. Пасля вайны літару «З» ў назве замянілі на «Ж». Так замест Здановіча ўзніклі Ждановічы. Выезжая. Верхушку бярозы ламаю. Расці, бярозачка, без мяне, жыві, мая мамачка, без мяне. Ляці, ляці, карася ты, ляці, ляці, да сядь на покуть, да сядь на покуть, на зялёнае жыце. Дай Божа маладым добра жыць. Любая Алёнка, я себе кахаў, он же приходил, собака брахаў, а коровы мыкали, ловили быки, а яна всё селася в мои боки. А коровы мыкали, ловили быки, а яна всё селася в мои боки. Помнишь, как сидели на крыше петухов, я уже собрался выгонять коров, а ты ж мне казала, треба ж почекать, а еще не успели ты курочки послать. А коровы мыкали, ловили быки, а яна всё телася в его боки. А коровы мыкали, ловили быки, а яна всё телася в его боки. А цяпер як жонкаю ты са мной жывеш. Лайдаком да пьяницей ты ж меня зовешь, а ці ж ты забылася, як люди быки, а яна всё телася в его боки. А коровы мыкали, ловили быки, а яна всё телася в его боки. А коровы мыкали, ловили быки, а яна всё телася в его боки. А я мушу ўзяць чарговы тайм-аут і вярнуцца са Ждановічаў у Мінск. Артысты тэатра «Матуліна хата» – людзі сталага веку ад 75 да 97 гадоў. Але ўсіх іх насычае энергіяй і бадзёрасцю магчымасць сабрацца разам ды паспяваць. Распачыналі сваю дзейнасць правядзення народных абрадаў: Юр'я, Пакровы, Яблычны спас, каляды ды іншых. Апроч спеваў, удзельнікі радуюць усіх, хто трапляе на канцэрты, гумарыстычнымі замалёўкамі, танцамі, сцэнкамі з жыцця пансіяната. Мы ж мусім пацікавіцца, які настрой пануе ў студыі гуказапісу. Завітаем да Геннадзя Саракваша і Валерыя Каняхіна. Сразу задаем настроение, позитивное движение, ярко, бодро. Катарина тока гарна, а Марія то танка. Трамбамболі, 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 болі, болі, трамбамболі, трамбамполі. У нас в песне очень много припевов одинаковых, поэтому пытаемся разнообразить. Матрина, а я батька у син. Трампамполі, трампамполі, трамбамболі, болі, болі, трампамполі, трамбамболі. Да, можно движение еще добавить, еще ярче. Ну что ж, все отлично получается. Добавим еще настроение и будем продолжать. Давайте с удовольствием. У тебя в ноябре состоится концерт 13-летию, да, посвященный творческой деятельности. Да, 13 лет творческой деятельности, и этот концерт я буду делать в таком ключе, как не делал никогда. Почему? Потому что я выходец из ресторанов, и я пел на испанском, на итальянском языках песни известные, но не мог найти себе в пару никого. Никто не знал, как петь эти песни. А тут появилась девушка Наталья Магдалинина, очень талантливая. И я говорю: «Наташа, наконец-то кто-то будет, с кем я смогу спеть в дуэте эти песни, которые лежат, известные хиты». Это «Più che puoi», это «Hasta siempre», испанская песня. Заинтриговал, заинтриговал. Скажи, пожалуйста, а с какими достижениями ты вот пришел к этой дате? 13 лет творческой деятельности – это 5 Дисков, которые я выпустил в свет, которые продавались, и очень многие люди до сих пор слушают их и выставляют фотографии в интернет с этими дисками. Это на свои стихи и на стихи других авторов наших белорусских. Я работаю с Константином Цибульским, с Еленой Хоровец, с Еленой Радкевич, с многими известными даже членами Союза писателей. Отлично. Ну что ж, на этой волне продолжаем нашу работу. Давайте. Існуюць людзі, якія літаральна выпраменьваюць святло, адорваючы сваёй нязгаснай энергіяй усіх наўкол. Менавіта пра такога чалавека сёння ў рубрыцы «Простыя лёсы». Мікалай Котаў, вядомы ў краіне харэограф, колішні выкладчык БДУ і Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, ганаровы жыхар Турава, нарадзіўся на Гомельшчыне ў Рэчыцы. Там невялічкая вёска у нас была, вёска Гарывада. Вот там, где знайшлі нафту знайшлі вот эту, в этой вёсцы. А мы колись маленькие детки, да, вот, и купались в этой сажалцы. Вот. И вот черненькие пятнышки у нас появлялись на этом. Уже тогда нафта выходила на поверху. Ну, вот там мое детинство, там моя бабуля жила, там моя Прасковья Яковлевна, дорогая мамочка моя, якая мяне глядела. Свайго бацьку Мікалай Конанавіч ніколі не бачыў, бо той загінуў на вайне. І толькі праз амаль 7 дзесяткаў гадоў знайшоў, дзе ён пахаваны. Жылі бедненько, жылі, а после войны было вельмі цяжка. Я памятаю, эти яблочки собирали, огрызки на, там, да, гнилые, да, об штаны обтираем, да, и жуем потихеньку. Не хапало чего есть. Мать наварит супу, крупяного якогось там, там круп штук 10-15 бегает. Так мы назвали гэты суп крупина за крупиной гоняется с дубиной. Але, нягледзячы ні на што, ўсё адно спявалі. Удовы збіраліся на складчыну, так называліся тамтэйшыя вячоркі, і запявалі. Хвиля з мора, ветер з поля, ой, да довела любовь до горя. Ужо маленькім Мікалай Котаў адчуваў, у чым ягонае прызванне. Я памятаю эти вот круги, эти самые радио, да? Вот, калі начиналась веселая песня, якая мать с белками чугуна ставила в печку, а я ей за спадницу и давай танцевать, Джорджо. Відаць, нездарма пазней 4 танцавальных калектыву на Палессі пад кіраўніцтвам Котава атрымалі найменне народны. Першы з іх, тураўскі народны ансамбль танца «Прыпяць», малады харэограф арганізаваў у 1964-м, а ўжо праз год танцоры зухавата адплясвалі палескую лявоніху на сцэне калоннай залы Дома Саюзаў у Маскве. Даже ў той час, калі выезжаць нельзя было, мы паехалі ўжо ў Чехословакію. České Budějovice. И там нас, значит, приехали, когда у нас там где-то 30 душ было танцоров, все самые, и спеваки. И вот столы поставили, и также бульба, как наша белорусская, все это, и так вот самое, так сустракалі нас. Ужо амаль 4 гады Мікалай Конанавіч жыве ў сацыяльным пансіянаце «Выток», дзе, канешне, не мог не адшукаць годнае прымяненне сваёй неўтаймаванай энергіі і аптымізму. Стварыў калектыў «Матуліна хата». Удзельнічаем во всех концертах, во всех городских святах. Мы выезжаем на концерты, в другие пансионаты выезжаем, мы выезжаем на зустріча с детьми, с молодью. Все идею. Той опыт, який мы накопили, хочется передать. Мікалай Котаў, колішні вядучы тэлепраграмаў «Запрашаем на вячоркі» і «Спявай, душа», стваральнік тэлефільмаў пра народныя традыцыі, аўтар кніг, уладальнік шматлікіх узнагарод ведае, у чым знаходзіць радасці ў жыцці. Видать, от моей земли, от моей цудоўнейшей богатой земли Беларуси. Я не мог нигде, я объехал полсвета, обозили от Америки до Эфиопии. Но нигде не мог я познать того счастья, якого познал в Беларуси, якое на моей земле. И заўсёды вспоминаю свою Гарываду, ось, и той поплав, по якому бегал, тая бабчина хата, тая маленькая, ветлая. И заўсёды и маці, низкий поклон людям. Мы зычым Мікалаю Котаву і надалей ствараць свае ўласныя сусветы, збіраць вакол сябе людзей, якія, дзякуючы яму, змогуць нанова адчуць радасць існавання. Калина, малина над яром стояла, мать свою доньку за не познай. Доню ж моя, доню, чего стара стала, мать ж моя, мать, не могу и сказать. Мать моя, мать, не могу сказать, есть у меня мать, три журбины в хате. Першая журбина, дитина малое, другая журбина, свекровка и лиха. Другая журбина, свекровка лихая, третья журбина, милый покидай. Доню моя, доню, дам руб золотую, дай купишь ты, доню, коня вороной. Мяне маці пасылала гусака заганяць, а я выйшла на улицу гапака танцаваць. І зноўку вяртаемся з пансіяната «Выток» у сталічную студыю. У госці да матулінай хаты завітаў музычны тэатр «Залаты ўзрост» з Анополя. Удзельнікі калектыву амаль усе ветэраны працы. Георгію Дмітриевичу Чорнаму, заслужанаму работніку культуры нашай краіны, колішняму кіраўніку танцавальнай групы слынных крупіцкіх музыкаў, акурат у дзень здымак быў дзень народзіны. Так што ад нашай каманды яму шчырыя віншаванні і пажаданні і надалей захоўваць імпэт, з якім ён вытанцоўвае каленцы пад іспані, кадрылі, лысага і іншых народных танцаў. Ну а ці прытанцоўваюць нашыя творцы ў студыі гуказапісу, зараз і ўбачым. Да, и здесь как бы сохраняем тоже настроение, тот же характер. Катарина Югу Модуляция обязательно. Замуж взял. Трамбамполи, трамбамболи, трамбамболи, боли, боли, трампамполи, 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 доли, доли. А расскажи, пожалуйста, кем ты мечтал стать в детстве? Я же в 4 года уже пошел в музыку. У меня был очень интересный период в жизни. Я закончил музыкальную школу и поступил в профессиональный строительный лицей, где получил 2 года учась специальность маляра-штукатура. И потом привела меня судьба на отработку в одну частную фирму, где я отрабатывал год после училища. И там был самодеятельный коллектив, ансамбль «Ширость», где руководителем была известная Екатерина Булатовская, солистка хора Титовича тогда, а сейчас она солистка ансамбля «Свято». И мы так подружились, и это стало уже перерастать из самодеятельности в профессиональную сферу. Ну и потом 4 года работы в ресторанах Минска, и потом встреча с заслуженной артисткой Республики Беларусь. А заслуженная артистка Надежда Микулич. Да. Потом я открыл свое дело концертное, стал индивидуальным предпринимателем и стал потихоньку делать свои песни, работать над своим репертуаром, записывать песни, работать на студиях, работать с вокалом, с педагогами по вокалу. Ну и потом уже мы с Надеждой Микулич объехали всю Беларусь концертами. Ну а дальше сам творческая деятельность, комплектация артистов, разнообразные концерты. Это эстрадная шоу-программа, цыганская шоу-программа, народная шоу-программа. То есть я каждый год делал концерты, чтобы они не повторялись, чтобы зрителю было интересно. Хлопцы! Ой, девки! Эй! Хлопцы, девок разбирай хутчэй! Мы и так, мы и сяк, потанцуем краковяк! Напэўна, кожны хоць раз адчуваў, што побач знаходзяцца рэчы, істоты, якіх не пабачыш у будзённым жыцці. Але нашыя продкі верылі ў іх і нават мелі пэўныя стасункі. Дык хто складаў кампанію нашым дзядам і бабулям? Найперш самыя распаўсюджаныя пачвары, у існаванні якіх не было сумневу, духі хаты і сядзібы. Сама ось лічылася распаўсюджаным, мабыць, гэта хатнік. Ён жыве ў кожнай хаце. То есть вам любой чалавек пра яго раскажа, што ў яго ёсць хатнік, ён можа чудзіць там, напрыклад, там збанкі пераварочваць ці неяк там штосьці такое дрэнна рабіць, там у вас рэчы могуць знікаць. Да таго ж у хатніка мелася жонка, і, як кожнай жанчыне, ёй даставаліся ўсе нараканні. Напрыклад, у вас здарыўся пажар. Хто вінаваты? Не я, гэта вось жонка хатніка прыраўнавала свайго хатніка да вас, напрыклад. У гумне жыў гуменнік, у лазні лазнік, у лесе лесуны, русалкі, ведзьмакі ды вядзьмаркі сустракаліся амаль на кожным кроку. Што цікава, вось тут ідзе сутыкненне якраз рэальнага гэтага свету і таго свету, таму што якраз ведьмамі лічылі, напрыклад, сваіх суседак ці суседзяў, вось такое вось было. Ну, то есть чалавек мог ісці паглядзець на вашу карову, і потым малако знікла, і ўсё. Асаблівай пашанай у людзей пэўнай прафесіі карысталіся і адпаведныя нячысцікі, у прыватнасці вадзянікі. Напрыклад, тыя ж самыя млынары, ось у каго быў водзяны млын, яны маглі нават яму ахвяру прыносіць. То есть яны ў яго верылі, напрыклад, хлеб у кола гэтай кінуць, гэта такая проста ахвяра, а бывала, што і гуся ці курыцу, петуха, пеўні маглі. Ну і, як вядзецца, любую інфармацыю можна скарыстаць сабе на карысць. Так млынары ці кавалі самі расказвалі пра сувязь нячыстай сілы, каб ніхто больш не захацеў займець іхнюю прафесію. Так пазбаўляліся ад патэнцыйных канкурэнтаў. Але былі наступствы. Напрыклад, млынара маглі пахаваць па-за межамі могілак вясковых, таму што яны лічылі, што ён нячыстая сіла, гэта як самазабойца, іх таксама там вось. І святары іх баяліся адпяваць таксама. І каб не завершваць на сумнай ноце, у адной вёсцы меліся і свае забабоны. Менавіта ў ёй верылі ў хіхітуна, вясёлую істоту, што, седзячы на плячы, шаптала ў вуха нешта вельмі смешнае, і чалавек пачынаў у голас рагатаць. Што я вам скажу, калі верыш у чароўнае, магічнае, яно абавязкова цябе напаткае. Варта толькі быць пільнымі і ўмець глядзець наўкол. На реченьку! Вот мы и закончили нашу работу. Очень понравилось мне наше сотрудничество плодотворное. Песня получилась яркая, задорная, классная. Как тебе наша совместная работа? Ну, Геннадий, вы великолепный музыкант, профессионал, а с профессионалом всегда работать приятно, потому что друг друга понимаем. Ну, спасибо большое за работу, продуктивную работу. Я очень надеюсь, что зрителю эта работа понравится и будет позитивный задор, будут позитивные флюиды. Спасибо, и хочу попрощаться на этих хороших мажорных словах. Всего самого наилучшего. Спасибо. Вось і застаецца ў мінулым час, выдаткаваны на стварэнне новай аранжыроўкі для народнай песні. Давайте разам будзем слухаць «Катарыну» ў выкананні Валерыя Каняхіна. Я ж традыцыйна прызначаю спатканне праз тыдзень. Паедзем у Калінаўку Дубровенскага раёна гукаць вясну. І, канешне, не забывайцеся, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Давай, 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 давай! Катарина тока гарна, а Марія то тонка. Трамбамболі, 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 болі, болі, трамбамболі, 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 долі, долі. Катарина матрина, а я батька син. Трампамполі, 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 болі, болі, трампамполі, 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 долі, долі. Катарина, Катарина, ти пуховая пярина. Трамбамболі, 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 долі, долі, трамбамболі, трамбамболі, тампамполі, долі, долі. Давай, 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 давай. З Катариною гуляв, а Галину замуж взяв. Трамбамболі, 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 болі, болі, трампамполі, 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 долі, долі. Гарний сам гарну взяв, гарний святар повянчав. Трамбамполі, трамбамболі, трамбамболі, долі, долі, трамбамболі, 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 долі, долі, трамбамболі, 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 долі, долі, трамбамболі, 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 долі, долі. Вось і ўсё.